Так, позняя восень, і ўсё як належыць. І лес агаліўся, і хмыз без адзежы. Ракі падаліся на поўдзень кудысьці. На поле знямелае сумна мне выйсці. Вось цэлая някопанай бульбы. Вятры надзімаюць, і ўпёршы гурбы. На бульбе таўчэцца кабыла худая, і бульбу матыкай капытам капае. А там на пагорку істужкай чырвонай раскінута грэчка з шырокім разгонам. Грэчка якая, вачэй не адвесці, на каліве зерня бадай што пад 200. Ды толькі ж саломку зайцы здрасавалі, а поўнай зерні цяцёры склявалі. І шэпчуць гаротна сцяблінкі пустыя: а дзе ж яны, лодары тыя? Нашто ж яны зерні на глум засявалі, каб згінулі марна, зазімавалі? А дзе ж ён, старшынька, ці хворанькі, можа? Хто нас паратуе, хто нам дапаможа? Калгаснікі скаргі гарадскоўе не чуюць, сядзяць на дарогах, стаяць і галасуюць. Тут вецер узрышаў грычаны палеткі і кажа сцяблінкам, як бацька да дзетак: старшыньку калгаса зваліў самагон, забраў небараку, відаць, у палон.